Автобус накіроўваецца па маршруце нумар 35. Плошча Савецкая. Добрый дзень, шановныя слухачы, гэта падкаст «Утульны горад», а мяне завуць Даша, і сёння да нас завітаў спадар Сцяпан Стурэйка, з якім мы ўжо записывалі адзін выпуск, а ён так, і выпускі спадар Сцяпан, спадабаліся і мне, і нашым слухачам, што я вырашыла, а чаму б не запрасіць спадара Сцяпана яшчэ раз, тым больш, што пагаварыць я хацела не больш не менш, як пра габрэйскую спадчыну ў беларускіх гарадах увогуле, і ў Гродні ў прыватнасці. У спадара Сцяпана ёсць нейкія напрацоўкі ў гэтай галіне? Добрый дзень. Ну, пэўна, ёсць. Тое сёе мы рабілі і ў межах Беларускага камітэта КАМОЗ, і з Еўрапейскім гуманітарным універсітэтам, дзе мы зараз абмяркоўваем стварэнне магістрскай праграмы, прысвечанай даследаванням яўрэйскай культуры і гісторыі ў Беларусі і ў рэгіёне. Атрымліваецца, гэта так запатрабавана сярод будучых магістрантаў? Гэта, у нас штогод ёсць магістранты, якія да нас прыходзяць мэтанакіравана, каб займацца габрэйскай спадчынай. Гэта сапраўды такая цікавая тэма. Шмат хто свае карані бачыць у гэтым, шмат хто думае пра гэтую спадчыну як пра такую цікавую тэарэтычную загадку, таму што гэта у большасці выпадкаў, калі мы кажам пра беларускія гарады, мястэчкі, асабліва мястэчкі, то гэта спадчына без нашчадкаў. І абсалютна незразумела, што з ёй рабіць, і як яе выкарыстоўваць, і як яе захоўваць. Вось гэта таксама шмат для каго з'яўляецца такім выклікам інтэлектуальным, актывісцкім выклікам, і таму таксама да нас прыходзяць. Гэта якраз тая гісторыя, якую ў вашай мастацкай кнізе ў тым ліку можна прачытаць, пра тое, што вось ёсць сінагога ў мястэчку, але каму яна патрэбна? Нікому яна не патрэбна, бо адзін габрэй, той з'ехаў. Так, адзін габрэй, і то антысеміт. Такое здараецца. Поки вядзецца пра мастацкую кнігу спадара Сцяпана Стурэйкі «Пасажыры карабля Тэсея». Гэта такі зборнік, у які ўвайшлі аповесці, якія спадар Сцяпан пісаў з 13 па 19 год, а выйшла кніжка ў траўні 2022. Скажу шчыра, я смяялася ў голас, калі гэта чытала, таму шукайце ў сетцы крамаў «Белкніга». Менавіта так і адбываецца ў большасці беларускіх мястэчак. Натуральна, напэўна, там жывуць габрэі, але яны не з'яўляюцца чальцамі рэлігійных суполак, яны ніяк не ідэнтыфікуюць сябе, асабліва ў дачыненні да вось гэтай спадчыны, таму яны закінутыя і занядбаныя збольшага. Зразумела, але давайце тады пачнем з гісторыі. Усё ж такі, якім чынам габрэі трапілі ў Беларусі? Слухайце, з Еўропы. З розных часцін Еўропы найбольш распаўсюджаная дамінуючая гіпотэза, што з заходняй Еўропы, з Нямецчыны, з Гішпаніі, з Францыі, калі там пачалася эпідэмія чумы, калі там пачаліся эканамічны крызіс і прыцісненне габрэяў, гэта найбольш распаўсюджана дамінуючая тэорыя. Ёсць насамрэч іншыя, але ў любым выпадку габрэі на тэрыторыі Беларусі, на тэрыторыі Вялікага княства Літоўскага ужо сёння з'яўляюцца традыцыйным насельніцтвам. Гэта ніякія не мігранты, прышэльцы, гэта людзі, якія нашчадкі тых людзей, якія жывуць тут спрадвеку. Ужо лічыце, што спрадвеку, бо мы кажам пра прамежак часу 600-700 гадоў. Яны тут былі ўжо амаль заўсёды. Не нашмат менш, чым беларусы. Абсалютна. Сам рэч. А ў Гродзеншчыны тая ж самая гісторыя, ці, можа быць, былі нейкія асаблівыя шляхі? Не. Гродна ў гэтым сэнсе як сталічны горад, дзе месцілася сядзіба князёў літоўскіх, і ў прыватнасці з імём князя Александра, вялікага князя Александра звязваюць і выцісканне габрэяў з беларускіх зямель, бо ён ім быў вінен шмат грошаў і не хацеў аддаваць. Але насамрэч гэта так не адбывалася. Нельга сказаць, што нейкі князь запрасіў габрэяў і вось яны прыйшлі. І роўна так жа, як нельга сказаць, што хтосьці адмяніў прывілей і яны сышлі. Гэта ўжо да таго часу быў традыцыйны элемент нашага культурнага ландшафту, гандляры, майстры. Людзі ўжо глыбока ўкаранёныя ў мясцовую культуру, мясцовую традыцыю, бо яны ўжо да тае пары жылі вельмі доўга. Глядзіце, я калі думаю ўвогуле пра
габрэйскую спадчыну па ўсім свеце, я вельмі натхняюся тым, як яны праз стагоддзі і тысячагоддзі захавалі сваю культуру, знаходзячыся ў нейкіх іншых абставінах, чым іхняя асабістая культура. І вось у мяне пытанне, калі габрэі знаходзіліся ў гэтай беларускай прасторы, усё ж такі яна на іх уплывала, ці яны так кансерватыўна і закансервавана жылі, што нават і не вельмі. По-рознаму, але канешне ж уплывала, і я б сказаў, што габрэі не адзіная такая этнічна-рэлігійная група, якая цыгане. Наступны вельмі яскравы прыклад. Або нават татары. Татары, можа, не так моцна адрозніваюцца, але тым не менш адрозніваюцца і існуюць. І наогул ідэнтычнасць, этна-рэлігійная ідэнтычнасць, яна з'яўляецца прыкметай шмат якіх груп жыхароў нашых тэрыторый, яшчэ задоўга да таго, як паўстала Беларусь, як ментальная канструкцыя, і тым больш, як Беларусь, як краіна незалежная. Сапраўды, гэта адна з падстаў вывучаць. На захадзе вывучэнне традыцыі у антрапалагічным сэнсе грунтуецца перадусім на вывучэнні габрэйскіх супольнасцяў. Таму што сапраўды вось так лагічна патлумачыць, як менавіта яны захавалі ўласную ідэнтычнасць, вельмі складана. Гэта трэба вывучаць асаблівасці камунікацыі габрэяў з мясцовым насельніцтвам. Але я магу сказаць дакладна, што гэты ўплыў ён быў у два бакі. Безумоўна, габрэі Вялікага княства Літоўска, літвакі адрозніваліся ад габрэяў, скажем, нават заходняй тэрыторыі Польшы, Малапольскі, напрыклад, там, дзе Кракаў. І тым больш яны адрозніваліся ад нямецкіх, французскіх, гішпанскіх, галандскіх і так далей габрэяў. Але у нашу культуру, у нашай традыцыі, нават у пэўнай фальклорнай традыцыі габрэі прынеслі свой след. Напрыклад, падчас калядавання адзін з традыцыйных персанажаў гэта жыд, габрэй. Або у мове нашай вельмі шмат словаў з ідзіша, які мы выкарыстоўваем. Нават калі расіяне да нас прыязджаюць, шмат хто падмічае, што сам спосаб інтаніравання, вось як мы выбудоўваем фразы, сказы нашыя, неспрактыкаванаму вуху расейскаму цяжка бывае схапіць інтанацыю, і вось такое тыповае, яны запытваюцца: а вы сцвярджаеце ці пытаецеся? Гэта павышэнне тону ў канцы сказа. Так. Ёсць падставы думаць, што гэта адна з праяваў такіх доўгіх кантактаў таксама з габрэямі, таму што габрэі гэта не проста нейкая там група, нейкая частка насельніцтва. Напрыклад, у гарадах гэта да 50% і больш. Таму фактычна беларускія гарады гэта габрэйскія гарады. І ў гэтым сэнсе таксама тады развагі пра беларускую спадчыну і пра габрэйскую спадчыну набываюць там новае вымярэнне, таму што калі мы кажам, што габрэйская спадчына гэта вось сінагогі, малельныя дамы, гэта ўжо з нашага боку ідзе спрашчэнне. Аграмадная колькасць будынкаў была пабудавана менавіта на грошы габрэйскіх гандляроў, майстроў, любых заможных людзей, хто знайшоў спосаб успадкаваць або зарабіць гэтыя грошы. І калі мы паглядзім, хто будаваў, хто валодаў камяніцамі вельмі шэраговымі, мы ўбачым, што менавіта габрэі ў вельмі значнай ступені. Вот калі, напрыклад, Гродно возьмем, то якія гэта будуць будынкі? Я не магу сказаць канкрэтна. Гэта вялікая частка нашых будынкаў. Таму што, проста паглядзіце, даведнік, ёсць выдатны даведнік ад Каложы да фартоў. І там часам пазначаныя імёны уладальнікаў. Вы ўбачыце? Калі там напісана Маісей які-небудзь, Рабіновіч, па прозвішчы можна зразумець. У Гродна гэта амаль усё пабудаванае вакол вялікай сінагогі. У іншых частках горада таксама, таму што гэта не было, ведаеце, такое гета, што яны жылі толькі там і не маглі жыць больш нідзе. Не, гэта было абсалютна праз такую, побытавую мэтазгоднасць. Ёсць, напрыклад, у Гродні занёманская частка, а там да 20-го стагоддзя, наколькі я ведаю, якраз жыло шмат габрэяў, так ці не так? Так, як і паўсюль у горадзе. Габрэі складалі вялікую частку жыхароў. Гэта былі і заможныя жыхары, якія мелі ўласную нерухомасць, але гэта таксама габрэйская бедната, гэта рабочыя,
на ўсіх фабрыках, заводах. Таму, адпаведна, таксама, дзе былі фабрыкі, заводы, там больш-менш, каб зручна было, яны маглі сяліцца. Так. Я ўжо разумею, што тут нельга казаць, што адзежылі габрэі, таму што калі гэта больш за 50% жыхароў, то як бы тут нельга сказаць, што вось мы падзялілі, карацей, па левым беразе Нёмана жывуць габрэі, а па правым беразе ўсе астатнія. Дык вось, зноў ж вяртаючыся да гэтай занёманскай часткі, там, наколькі я ведаю, месцілася сінагога, і такі рабін Ісхак Кофман лічыць, што каб увекавечыць памяць гэтых аб'ектаў, якія не захаваліся, трэба хаця б усталяваць нейкія стэнды, там нешта вось такое, можа быць, нават аднавіць. Гэта ўжо лічыць не спадар Равін, гэта ўжо я кажу. Дык вось, як вы думаеце, ці ёсць увогуле сярод турыстаў, дзеля якіх гэта ўсё ўласна робіцца, нейкі спецыфічны попыт на гэтую беларускую габрэйскую спадчыну? Шмат гадоў я ваюю за такім падыходам, з такім поглядам на габрэйскую спадчыну. Таму што казаць пра турыстаў у гэтым кантэксце мне здаецца контрпрадуктыўным. Таму што апеляцыя да турыстаў прыводзіць да перакладання адказнасці і бяздзеяння. Гэта агульны спосаб разважання пра габрэйскую культурную спадчыну, асабліва ў райцэнтрах, у невялічкіх мястэчках, калі мясцовая адміністрацыя, розныя райвыканкамы, дамы культуры і гэтак далей, яны ўвесь час апелююць да таго, што напэўна варта тут нешта зрабіць, мемарыялізаваць ці нешта аднавіць, і тады турысты з Ізраіля, Злучаных Штатаў, і ў прынцыпе, калі гэта для іх цікава, то мы тады не супраць, каб яны уклалі грошы ў тое, каб гэта ўсё аднавіць, бо у нас грошаў няма, а гэта іх спадчына, ім цікавая. І тут губляецца суб'ектнасць беларусаў. Тут губляецца ось такі момант, які звязаны з асэнсаваннем культурнага ландшафта, месца, дзе мы жывем. Я думаю, што гэта наша роля, наша функцыя асэнсоўваць гэты ландшафт, цаніць кожную культуру і кожную асаблівасць гэтай прасторы, гарадской прасторы, напрыклад, і ставіцца да яе паважліва, шукаць, навошта нам гэта можа быць патрэбна. І калі нам гэта будзе патрэбна, і мы будзем ладзіць мерапрыемствы, праекты, звязаны з мемарыялізацыяй, музеіфікацыяй, аднаўленнем, ваджэннем экскурсій і гэтак далей. І калі гэта будзе патрэбна беларусам, калі беларусы будуць атэсамляць сябе з таксама гэтымі людзьмі, з тым, што ў шырокім сэнсе яўрэйскае насельніцтва з'яўляецца продкамі сучасных беларусаў, нават нягледзячы на Халакост, нават нягледзячы на пасляваенную эміграцыю вялікай колькасці рэшткаў габрэяў у Ізраіль ці ў Злучаныя Штаты Амерыкі, усё адно гэта тыя людзі, якія будавалі гэтыя гарады, працавалі на гэтых прадпрыемствах, стваралі іх, і сёння мы жывем на тым, што у тым ліку яны, з'яўляючыся значнай часткай насельніцтва гэтых гарадоў, зрабілі. Мы мусім знайсці спосаб патлумачыць нам самім і тым з беларусаў, каму гэта дасюль чамусьці незразумела, што гэта значная, вельмі значная частка нашай культуры, спадчыны беларускай, або, можна сказаць, спадчыны ў Беларусі, якой мы мусім апекавацца дзеля саміх сябе. І вось калі мы сапраўды гэта ўсё будзем рабіць, тады і замежнікам будзе нашмат цікавей, бо яны глядзяць не на рэшткі старых камянёў, а яны глядзяць на культуру. Тая культура, якая ёсць сёння. Калі ў нас будзе нармальна пастаўленая мемарыяльная культура, палітыка памяці у дачыненні да гэтай катэгорыі спадчыны, паверце, турыстам таксама спадабаецца, яны таксама прыедуць. Проста не турысты мусяць быць нашым прыярытэтам. То бок мы павінны сыходзіць ніяк, ведаеце, на рынку. Так, давайце прааналізуем нашу мэтавую аўдыторыю, хто тут да нас зараз прыедзе, якія каналы сувязі, мы павінны ўсё ж такі сыходзіць з нейкіх іншых прыярытэтаў. Агульна кажучы так. Безумоўна, гэта не адмяняе, што ёсць пэўная зацікаўленасць. Сапраўды ёсць розныя крыніцы фінансавання гэтых аб'ектаў, гэтай спадчыны. І сапраўды часам можна дзесьці карыстацца ізраільскімі грашыма або амерыканскімі. Гэта ўсё не адмяняе. Сапраўды трэба таксама думаць, браць пад улік і магчымыя турыстычныя, то бок бізнес-інтарэсы. Проста гэта не мусіць быць на першым месцы.
І мне здаецца, што нават і не на другім. Таму што калі так глядзець, то ў нас вось у большасці спадчыны беларускай не толькі габрэйскай, а ўсякай рознай. Ну каму гэта патрэбна? Ну дзе гэта будзе попыт? Ну так у нас ніякай спадчыны не застанецца. Можна і так сказаць, да. А увогуле ёсць усё ж такі адзін аб'ект, які ўжо стаў цэнтрам прысягнення турыстаў і даследчыкаў і ўсіх, каго толькі можна, гэта наша гродзенская сінагога. Я нават памятаю, быў у яго студэнцкі праект год таму, напэўна, вось прысвечаны менавіта гродзенскай сінагозе, дзе распавядалася яе гісторыя, не паказваючы сам будынак. Вось. Так. Файны быў праект. Роўна год таму была яго прэм'ера. Тут маецца на ўвазе такі праект «Экстэрмінацыя». Гэта была такая аўдыёвізуальная інсталяцыя пра вялікую харальную сінагогу гродзенскую. Аўтаркай гэтага праекта была спадарыня Ксенія Шталенкова, лектарка ЕГУ, а мастачкай і прадзюсаркай Вікторыя Богданович, студэнтка ЕГУ. Дарэчы, быў даволі файны праект, можаце пачытаць пра яго на сайце ЕГУ. Так, і вось у мяне пытанне, а чаму гэтая гродзенская сінагога, вось яна дагэтуль адыгрывае ролю такога, цэнтра культуры неафіцыйнага, там ладзяцца ўсякія імпрэзы, выставы, канцэрты, студэнты робяць пра яе праекты. Чаму, што і такога унікальнага? Па-першае, гэта прыгожа. Па-першае, гэта сапраўды выдатны з архітэктурнага гледзяшча будынак, адна з перлінаў архітэктурных, мастацкіх нашага горада. Таму натуральна, што ён прыцягвае ўвагу. Але таксама не менш важна пазіцыя адміністрацыі, пазіцыя тых, хто лічыць, што сінагога мусіць быць цэнтрам, адным з цэнтраў грамадскага жыцця ў горадзе. Разумееце, сінагога ў іудаізме гэта не тое самае, што царква або касцёл у хрысціянстве. Сінагога гэта толькі будынак. Гэта традыцыйна, гэта пляцоўка, гэта месца для збора. У вузкім сэнсе сінагогай называюць грамаду, то бок грамада іўдзеяў, якія збіраюцца рэгулярна, каб маліцца, і розныя рэлігійныя абрады, розныя рэчы выконваць. У вузкім сэнсе сінагога гэта яны. Куды яны прыходзяць, там і сінагога. Дзе яны моляцца, там і сінагога, бо сінагога яны. Проста былі традыцыйна месцы, якія былі абсталяваныя адмыслова, каб гэта было зручна для ўсіх. І чым багацейшая была супольнасць вось гэтых людзей, якія моляцца, тым багацейшыя будынкі, у якіх, уласна кажучы, гэта адбываецца. Можа, не надта карэктна будзе казаць, але вось так для бегучай размовы гэта амаль што клуб. Бо ў сінагозе нават і не толькі маліліся. Там і бібліятэкі былі, і ладзіліся іншыя кшталту мерапрыемствы. І часам дзелавыя угоды заключаліся ў сінагозе, людзі там сустракаліся. То бок, гэта такі цэнтр грамадскага жыцця, жыцця вось гэтай канкрэтнай грамады. І таму, калі сёння габрэйская суполка у Грод, на шчасце, яна ёсць, але яна не такая ўжо і вялікая. Гэта вельмі правільна і стратэгічна і мудра з пункту гледжання адміністрацыі сінагогі і старшыні суполкі, што трэба яе рабіць вось такім цэнтрам. Окей, сёння няма столькі габрэяў, каб там вялі паўнавартаснае культурнае жыццё. Але гарадзенцы, у святле таго, што я сказаў раней, як нашчадкі, можа, не літаральныя нашчадкі, але спадкаемцы тых габрэяў, яны таксама маюць дачыненне, маюць права, тады атрымліваецца, што маюць і абавязак паважліва ставіцца да гэтага будынка. Можа нават ахвяраваць грошы на яго аднаўленне, якая далёка яшчэ ад завяршэння. Там яшчэ укладаць і укладаць, рамантаваць і рамантаваць, рэстаўраваць і рэстаўраваць. То, што сёння яна выкарыстоўваецца, гэта вельмі добрая стратэгія выкарыстання будынка, калі ён яшчэ не цалкам, не да канца адноўлены. Я думаю, што сапраўды праз культуру прыцягваецца ўвага, і гарадзенцы мусяць дбаць пра гэты будынак як пра свой гарадзенскі будынак, каштоўны для ўсіх, дзе кожны можа зайсці і нейкім чынам скарыстацца, напрыклад, для культурных мэтаў. Падаецца, што акрамя сінагогі, Гродна жа вельмі-вельмі шмат, дзякуй Богу, захавалася аб'ектаў
менавіта габрэйскай спадчыны больш, чым у іншых гарадах параўнальна. І мне падаецца, што вось праз гэтае прыцягненне ўвагі да сінагогі супольнасць габрэйскай таксама прыцягвае ўвагу і да іншых аб'ектаў кшталту. Ну, гродзенцы, гэта таксама ваша спадчына, можаце паклапаціцца аб ёй, мы не супраць. Вось, напрыклад, пра гродзенскае гета, калі казаць, зараз мы закранем крышку тэму Халакоста. Некалькі год таму быў створаны аўдыёгід на розных мовах, вось менавіта пра гэтае габрэйскае гета. Мы, напэўна, пакінем спасылку, таму што гэта можна слухаць проста як падкаст. Канешне, лепей хадзіць і глядзіць і паралельна слухаць, але можна і проста так паслухаць. І ўвогуле краязнаўцы гродзенскія, яны таксама вось праводзяць экскурсіі вось па месцам гета, напрыклад, музей гісторыі і рэлігіі, якія вельмі люблю, яны перыядычна ладзяць такога кшталту імпрэзы. І як вы думаеце, як вам вось такія праекты, звязаныя з памяццю Халакоста? Ці правільна гэта робіцца, ці трэба неяк па-іншаму гэта ўсё асэнсоўваць? І як увогуле ў Гродна і ў беларускіх гарадах з памяццю Халакоста? Цяжка сказаць. Я асабіста ніколі гэтую тэму не даследаваў, палітыку памяці ў дачыненні да падзей Халакоста. Вялікая колькасць у нас ёсць мемарыяльных дошак, помнікаў, алей праведнікаў. Ёсць там у Бабруйску, напрыклад, алея праведнікаў свету. Ёсць не так даўно адкрыты мемарыял у Трасцінцы, у Менску. Безумоўна, усё гэта трэба вывучаць, разглядаць, крытыкаваць. Можна казаць, што гэта недастаткова. Мне падаецца, што ўзровень і якасць гэтых праектаў, самых розных, і дзяржаўных, і грамадскіх, недзяржаўных, прыкладна адпавядаюць узроўню запатрабаванасці ў грамадстве. То бок, хто шукае, той знойдзе. І гэтыя мемарыялы, і самыя розныя актыўнасці, прысвечаныя гэтай тэматыцы. Іншая справа, што мала хто шукае. Тут, сапраўды, тэматыка Халакоста, мне здаецца, яна магла б быць больш адлюстраваная і ў школьнай праграме, і ва універсітэцкіх праграмах, скажем, нават у экскурсійнай прапанове, бо калі мы паглядзім пералік экскурсій, якія нашыя гіды прапануюць турыстам, то там спецыфічнай габрэйскай тэматыкі вобмаль. Недаўна калегі з Мінску рабілі адпаведнае даследаванне, год ці 2 гады таму, і лічылі. Там апынулася, што, нельга сказаць, каб гэта зусім не было, але гэтага вельмі мала. Так што, в прынцыпе, праекты арыентаваныя на шырокі распаўсюд ведаў пра Халакост, пра тое, што адбылося, яны заслугоўваюць падтрымкі, заслугоўваюць асаблівай падтрымкі, гэта было б правільна. Сёння яны ніяк не стымулююцца, сёння фактычна яны развіваюцца па-за палітыкай памяці. Прычым пад палітыкай памяці маю на ўвазе не толькі тое, што дзяржава робіць ці стымулюе, але і тое, што робіць незалежная частка культуры нашай. Складанае пытанне, но я думаю, што з часам такіх праектаў будзе больш. Я спадзяюся на гэта. Увогуле, што датычыцца менавіта палітыкі памяці, калі прыгадаць, што напісана ў нашых школьных падручнікаў на гэты конт, там ж не напісана, што на гэтым не акцэнтуецца ўвага, што беларускія гарады, яны менавіта былі такімі габрэйскімі месцамі. Таму што там напісана кшталту, значная колькасць насельніцтва гэта былі габрэі, вось столькі іх працэнтаў было, ўсё, яшчэ былі татары, яшчэ там быў яшчэ хтосьці. Вось, па-першае, і мне падаецца, менавіта праз гэта мы не адчуваем гэта як часткай сваёй спадчыны. І ўвогуле мне падаецца, што важна зараз канцэнтравацца на тым, што вось такі этнаканфесійны састаў нашых гарадоў, ён не спрадвеку быў такім. Гэта, апошнія там 70 год, 80. Такі, які мы сёння маем. Так, гэта сапраўды, гэта вынік вайны. У прамым сэнсе, гэта вынік другой сусветнай вайны. Таму што Халакост, вось тыя самыя 50%, не 50% габрэяў, а 50% жыхароў нашых гарадоў, а часам больш. І зноў жа, у выніку падзей другой сусветнай вайны паўстанне дзяржавы Ізраіль прыцягнула рэшту тых, хто выжыў. Можна сказаць, што канчаткова наш этнаканфесійны ландшафт, так бы мовіць, сфарміраваўся у пасляваенныя гады. Я б сказаў, што у 80-е, 90-е гады нават. Бо гэта апошняя такая вялікая хваля міграцыі з Беларусі габрэяў, гэта 80-е, 90-е гады.
Ну, мне падаецца, яны частку значную нашай культуры так крыху з сабою везлі. Ну, глядзіце, это вельмі цікавая тэма. Я вось, напрыклад, зараз працую над гісторыяй захавання культурнай спадчыны ў Беларусі. Калі мы паглядзім, напрыклад, на праектныя інстытуты, якія ў тым ліку займаліся пытаннямі зберажэння архітэктурнай спадчыны беларускіх гарадоў, паглядзім на імёны, прозвішчы архітэктараў і кіраўнікоў, ну мы ўбачым, кім былі гэтыя людзі. Калі потым мы паглядзім, чаму яны перасталі працаваць у пэўны час у гэтых інстытутах, таму што яны з'ехалі, яны эмігравалі. Хтосьці ў Штаты, хтосьці ў Ізраіль менавіта. І можна сказаць, што сапраўды гэта высокакваліфікаваныя спецыялісты, архітэктары, людзі творчых прафесій, людзі, якія ведалі замежныя мовы, чыталі літаратуру, прыўносілі сюды еўрапейскія пэўныя напрацоўкі. І вось, калі ім дазволілі з'ехаць, калі з'явілася такая магчымасць, яны неадкладна з'ехалі. Мы згубілі. Сёння вельмі лёгка перакладаць тую сітуацыю 80-х, 90-х гадоў на сённяшнія падзеі. І вось мы разумеем, якая гэта трагедыя для нашых гарадоў, для нашай культуры. І я думаю, што нават і лічбы будуць сувмерныя. Ведаеце, мне падаецца, што тыя людзі, якія выязджалі ў 80-е і 90-е, яны ўсё ж такі не мелі на ўвазе, што яны могуць неяк вярнуцца. З кшталту нешта зменіцца ў краіне, і мы вернемся. Большасць тых, хто зараз выязджае, яны ўсё ж такі маюць у сябе нейкую такую магчымасць. У гістарычнай тэарэтычную. перспектыве паглядзім, Так. а сёння сітуацыя выглядае так. На жаль, так. Калі вяртацца менавіта да габрэйскай спадчыны ў Гродні, у мяне не так даўно быў выпуск пра могілкі ў горадзе, мы ў тым ліку закраналі габрэйскія могілкі, увогуле там іх стан і каштоўнасці, прыйшлі да такой высновы, што габрэйскія могілкі ў Гродні, яны, вядома, каштоўныя, але ў даволі благім стане. Як так апынулася? І зноў жа, а каму сачыць за магіламі? Няма каму, па-першае. А па-другое, ёсць яшчэ розныя погляды ў іудаізме на могілкі. Адзін з такіх поглядаў, што іх лепш не кранаць, не чапаць, бо могілкі – гэта адзінае святое месца. То бок вось сінагога не з'яўляецца такім святым месцам. Сінагога – гэта проста будынак, проста коробка. А вось могілкі – гэта сапраўды такое сакральнае месца ў іудаізме. Так, трэба пра яго памятаць, трэба там пэўныя супрацьаварыйныя працы праводзіць, але па вялікім рахунку рэстаўраваць могілкі. Хаця сёння, напрыклад, у Магілёве яны рэстаўруюцца. Ёсць таксама такі погляд і такая практыка. Ну, там рэстаўруюцца перадусім найбольш каштоўныя, такія з мастацкага пункту гледжання надмагіллі. У Гродна, не ведаю як зараз, але прынамсі да нядаўняга зусім часу, там быў стораж. Яны абнесеныя заборам, туды няма проста ўвахода, гэта не тое, што яны закінутыя. І ў прынцыпе такі стан ён усіх задавальняў. То бок гэта адпавядае як бы габрэйскай, іўдайскай культуры і традыцыі. Скажам так, гэта не з'яўляецца чымсьці, што моцна непакоіць такіх буйных прадстаўнікоў яўрэйскай грамады, тых, хто прыязджаюць з Ізраіля. Мне не здаецца, што там, калі там пэўны час скарочаная стаўка гэта стоража, некалькі гадоў таму, вось, можа, 3 ці 4 гады таму, нешта такое. Але, ў прынцыпе, да нядаўняга часу, там быў адказны чалавек, які гэтым займаўся, і ў сітуацыі, зноў жа, адсутнасці грамады, там жа да нядаўняга часу і нават пахаванні адбываліся. Рэдкія, адзінкавыя, але тым не менш. Так што, гэтая сітуацыя, яна адлюстроўвае бягучы стан рэчаў. Гэта яшчэ зусім не самая кепская сітуацыя. А вось, глядзіце, наконт таго, што могілкі гэта святое месца, напрыклад, у Гродні гродзенцы і турысты любяць пагуляць па каталіцкіх могілках старых. І гэта, напэўна, не тое, каб людзі да гэтага вельмі добра ставіліся і казалі: так, малайцы, давайце, хадзіце па могілках, але і ніхто на гэта не крыўдзіцца. Прынамсі, як бы там каталіцкая супольнасць і праваслаўная. Крышку гэта дзіўны занятак лічыцца, але, прынамсі, гэта нікога не абражае. А вось як наконт габрэйскіх могілак? Я спадзяюся, нікога не абразілі, калі б туды прыйшлі паглядзець на гэта. Калі з культурнымі мэтамі, нават і не ўяўляю, каго б гэта магло абразіць. Гэта агульнасусветная практыка вадзіць экскурсіі на гэтыя могілкі, вывучаць іх. На любыя могілкі. Тут габрэйскія могілкі не з'яўляюцца нейкім выключэннем. В прынцыпе, сітуацыя, калі на ўскрайку мястэчка, могілкі парослыя травой, і там ходзяць козы,
Сёння вы можете такое бачыць у Беларусі паўсюль. І нават я бы не сказаў, што гэта нетыпічная сітуацыя і ў гістарычным сэнсе, бо ёсць адпаведныя працы таго ж Шагала, іншых мастакоў габрэйскіх, якія паказваюць, што в прынцыпе сітуацыя не надта змянялася. Ну проста сёння ўжо канчаткова гэтыя магілы, надгробкі, мацэвы зарастаюць, перастаюць быць бачнымі, і ўжо вы без спецыяльнай веды можете просто і не ведаць, дзе вы знаходзіцеся. Так. Тут, канешне, сапраўды варта нешта зрабіць, каб паказаць, што ўсё ж такі вось гэтае месца, гэта асаблівае, спецыяльнае месца. Тут магілы. Трэба больш паважліва ставіцца. Але прыходзіць туды, думаць пра спрадвечнае, тым больш цікавіцца гісторыяй, цікавіцца гэтымі надпісамі. Я думаю, што вы дакладна нікога не пакрыўдзіце гэтым. Ведаеце, я хацеў распавесці, але неяк не да размовы не прыйшлося. Варта. Наконт успрыняцця габрэйскай спадчыны як сваёй. Я ўжо казаў, займаюся тэмай, пішу кніжку пра захаванне культурнай спадчыны ў БССР, у перыяд незалежнасці таксама. У нас была такая, і ёсць, суполка рэстаўратараў, якая называецца «Басталія». Яны дзейнічаюць, і ў прыватнасці пару гадоў таму была прэзентацыя праекта віртуальнага аднаўлення, віртуальнай рэстаўрацыі слонімскай сінагогі. Гэта рабіў беларуска-яўрэйскі цэнтр культурнай спадчыны. І вось гэта менавіта гэтыя рэстаўратары, мастакі-рэстаўратары, яны займаліся графічнай адпрацоўкай у 3D гэтых усіх элементаў. То бок, да віртуальнай рэстаўрацыі былі падключаны сапраўдныя рэстаўратары. Дык вось у 70-е, 80-е гады, калі яны займаліся рэстаўрацыяй у Беларусі, у прыватнасці у Мсціслаўлі і ў іншых невялічкіх гарадах, а чым яны займаліся? Яны займаліся касцёламі, цэрквамі у асноўным, замкамі, сядзібамі, такія рэчы. Але ім вельмі важна было зразумець мясцовы ландшафт культурны, зразумець, што за людзі хадзілі як унутр гэтых касцёлаў, так і вакол іх, што за гукі там насіліся, што за песні спяваліся і ўнутры, і навокал. Бо дзеля аднаўлення гэтага вобраза, дзеля аднаўлення шматслойнасці гэтых помнікаў, гістарычнай шматслойнасці, трэба было пазнаёміцца з нашмат больш шырокім культурным кантэкстам. І вось яны вельмі добра разумелі вось гэты габрэйскі складнік мясцовай культуры і шукалі гэты складнік паўсюль, нават у цэрквах і касцёлах, спрабавалі рэстаўраваць не столькі і не толькі будынкі, фізічную іх субстанцыю, колькі культуру, у кантэксце якой гэтыя будынкі існавалі. Яны сутыкнуліся з праблемай таго, што ўжо ніхто там не размаўляе на ідышы. А дзеля разумення культуры, вось мова, ідыш, як найбольш распаўсюджаная, галоўная мова габрэйскай супольнасці, гэта ключавое. І яны пачалі шукаць старых габрэяў, якія маглі бы им нешта там распавесці. Яны знаходзілі, але гэта не ставала, не хапала гэтага. Тады яны пачалі шукаць, дзе наогул што напісана на ідышы. Высветлілася, што амаль нічога няма. І тут в Савецкім Саюзе выходзіць трылогія Владимира Ильича Брежнева, якая описывае... Владимир? Брежнев быў, канешне, Леонид. Новая земля, там іншая, якая описывае ягоныя працоўныя і баявыя подзвігі. Партыя і ўрад савецкі прымае рашэнне перакласці гэтыя кніжкі на ўсе мовы Савецкага Саюза. А у далёкай Расіі, там на далёкім усходзе, ёсць яўрэйская аўтаномная вобласць з горадам Біробіджанам. І адмыслова для іх робіцца гэты пераклад. І вось нашы рэстаўратары шукаюць, набываюць гэтыя кніжкі і вучаць ідыш метадам Шлімана. Гэта завучванне на памяць кавалкаў тэкста. І лічыцца, што калі вы шмат тэкста завучыце, яшчэ будзеце разумець, пра што ён, то так вы аўтаматычна авалодаеце мовай. І яны гэта робяць. І у нас дасюль ёсць рэстаўратары, якія умеюць па памяці чытаць урыўкі з малай зямлі Леоніда Іліча Брежнева на ідышы. Гэта, канешне, такі прыкол з аднаго боку.
А з іншага, у гэтым стаіць вялікая павага да культуры. Вось узоры гэтай павагі дэманстравалі рупліўцы нашай культурнай спадчыны яшчэ ў 70-е, 80-е гады. Сёння гэта сышло. Сёння вось такая культура удумлівая, стаўлення да культурнага асяроддзя, стаўлення да помнікаў, да спадчыны, іх разумення, расчытання з розных бакоў, яна амаль сышла. Нават сёння мы казалі, да, пра турыстаў. О, давайте для турыстаў нешта зробім. Пра нейкія там хуткія праекты, мемарыялізацыя, там гэта, патрэбны экшн. Вось такога удумлівага падыходу нам вельмі не стае. Я думаю, што проста развіццё яго падыхода, яно адразу дасць плады ў сэнсе разумення гэтай спадчыны, у сэнсе разумення ўзаемасувязі паміж беларускай, яўрэйскай, польскай, рускай, украінскай культуры ў нашых гарадах. Гэтага нам сапраўды не стае, ну, але мы працуем над гэтым. Добра, я спадзяюся, што калі ў ЕГУ з'явіцца магістрская праграма па габрэйскай спадчыне, гэта будзе... Але мы Брэжнева не будзем дакладна цытаваць і вычыць на памяць. Шкада. Не, дарэчы, мне падаецца, ідыш гэта не самая складаная мова ў свеце для вывучэння. Гэта ж германская мова. Ну так. Калі вы ўжо засвоілі ангельскую, то што вам то ідзеш? Ну што, давайце зробім нейкую выснову наконт усяго, што мы сказалі. Якая роля габрэйскай спадчыны ў нашых гарадах? Мне падаецца, велізарная і недаацэненая. Менавіта так, лепш бы я і не сказаў велізарная і недаацэненая. Але тут яшчэ вельмі важна, што за гэтай спадчынай стаіць аграмадны патэнцыял. Не толькі ў прыцягненні турыстаў і не столькі ў прыцягненні турыстаў. Хаця і гэты патэнцыял там таксама ёсць. А ён у беларускім асэнсаванні сябе. Больш дакладным, больш разумным, больш укаранёным у сапраўды у тую гістарычную рэчаіснасць, з якой мы і выйшлі. Зразумела, дзякую вам вялікі, спадарства. Калі вам таксама спадабаўся гэты выпуск, як ён спадабаўся мне, то ставце лайкі, зорачкі, усе астатнія прыемныя знакі, подписывайтесь на наш подкаст і скажыце, калі ласка, спадар Сцяпан, можа быць, вы таксама маеце нешта, на што можна там падпісацца, спампаваць, набыць. Напрыклад, можаце сачыць за выхадам штогадовага часопіса «Цайчрыфт», які выдаецца ў Еўрапейскім гуманітарным універсітэце, які менавіта прысвечаны вывучэнню гісторыі, культуры габрэяў у нашым рэгіёне, не толькі ў Беларусі, але ва ўсходняй Еўропе. Ён выходзіць штогод, хутка будзе новы нумар. Там ёсць самыя розныя артыкулы, як гістарычнага кшталту, так і артыкулы, якія апісваюць розныя праекты, прысвечаныя культурнай спадчыне, вакол яўрэйскай спадчыны. Так што вось на гэта раю звярнуць увагу. Яны ўсе дасяжныя бясплатна. Без рэгістрацыі СМС. А я зараз падумала, што трэба яшчэ раз запрасіць спадара Сцяпана на інтэрв'ю ці яшчэ куды, каб ён мне таксама прынёс папяровы асобнік, як вы мне сёння прынеслі Ctrl+S. Ctrl+S – гэта такі штогадовы альманах ЕГУ, прысвечаны культурнай спадчыне, і перад пачаткам запісу спадар Сцяпан аддаў мне чарговы новенькі экземпляр. Ведаеце, ну, напэўна, парачку асобнікаў у нас яшчэ ёсць з папярэдняга выпуску, а нешта я не паду. Вот я з апошнім, што это, то і прынёс апошняе, пра тое галава не спрацавала. Ну, гэта вы дарэмна. Ну, значыцца, будзе нагода яшчэ раз пабачыць. Так, дзякуй вялікі за запрашэнне. Дзякуй вялікі, што прыйшлі, дзякуй вялікі нашым слухачам і пачуемся. Бывайте поэтому.